працягваем працу на нашай канферэнцыі і падчас гэтай панелі мы будзем абмяркоўваць юрыдычныя гарантыі забеспячэння дзяржаўнага двухмоўя. І не дзіва таму, што ўсе тыя людзі, якія прысутнічаюць і будуць выступаць зараз, усе яны юрысты, і кожны з нас будзе описывать один з аспектаў дзяржаўнага двухмоўя, рэалізацыі і юрыдычных гарантыяў. І першым, дарэчы, раскажу я таксама крыху пра свой досвед з двухмоўем, бо некалькі гадоў таму, уже напэўна 12 гадоў таму, я таксама выкладаў на факультэце міжнародных адносінаў Беларускага дзяржаўнага універсітэта, і большасць прадметаў, якія выкладаў, я рабіў гэта на беларускай мове. І, ў прынцыпе, гэта даволі добра ўспрымалася, толькі туркменскія студэнты не заўсёды вельмі былі задаволеныя, але мы знаходзілі нейкія іншыя формы працы для таго, каб усе у выніку былі задаволеныя. І была праблема заўсёды з юрыдычнай тэрміналогіяй, як знайсці тэксты, і для некаторых прадметаў гэта было прасцей, для некаторых больш складана. Напрыклад, для права Еўрапейскага Саюза шэраг асноўных дакументаў Еўрапейскага Саюза быў тады ўжо перакладзены на беларускую мову і быў даступны ў вялікай колькасці бясплатна, і таму гэта вельмі дапамагала. Але калі ішла гаворка пра больш такія практычныя, скажем, прадметы, то з гэтым была праблема. І не толькі таму, што няма перакладзеных кодексаў, але таму, што нават сама тэрміналогія дагэтуль не ўсталявана да канца. І я таксама удзельнічаў у развіцці і заснаванні часопіса «Праўнік». Такі быў часопіс, у асноўным яго студэнты выдавалі, дзе на беларускай мове выдаваліся артыкулы, не толькі ад студэнтаў, але таксама ўжо ад такіх салідных даследчыкаў. І быў цікавы досвед, і, на жаль, вось уже гэты сайт не існуе некалькі гадоў, і таксама ёсць такая праблема, якая ўжо павінна быць па-за межамі гэтай канферэнцыі, але вельмі важная, это што знікае беларускі інтэрнэт. Напрыклад, 90-х гадоў інтэрнэт ужо амаль адсутнічае у доступе, хаця было столькі цікавых ініцыятываў, і сайтаў, і праектаў, пачынаючы ад музыкі, сканчваючы палітыкай, і на практыцы проста сканчваецца праект, сканчваецца энтузіязм у чалавека, перастаюць аплочваць дамены, хостынгі, гэта ўсё знікае. Але я сказаў, што гэта будзе ўжо нейкая асобная канферэнцыя, можа калісьці ў будучыні. І зараз я прапаную вярнуцца да асноўнай тэмы гэтай панелі, юрыдычныя гарантыі забеспячэння дзяржаўнага двухмоўя. І мы вельмі удзячны, што да нас сёння змог далучыцца намеснік дырэктара Нацыянальнага цэнтра прававой інфармацыі Рэспублікі Беларусь Віктор Шаршун, які выступае з першай прамовай. Калі ласка. Уважаемые участники конференции, в своем выступлении я бы хотел остановиться на терминологических ресурсах, в том числе и содержащих информацию на белорусском языке, которые формируются Национальным центром правовой информации. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить Анну Ивановну Кулеш за то внимание, которое она уделяет нашему многоязычному словарю, за те замечания и предложения, которые мы, конечно же, рассмотрим и постараемся учесть на перспективу в работе над словарем. Одной из важных задач, которую должно решать государство, является обеспечение доступности правовой информации, реализация на практике принципа презумпции знания законодательства гражданами. В Республике Беларусь решение этой задачи осуществляется в рамках функционирования государственной системы правовой информации. Важным элементом этой системы выступает Национальный центр правовой информации Республики Беларусь. Это государственное учреждение, которое осуществляет сбор, обработку, распространение и официальное опубликование всех нормативных правовых актов, которые издаются в нашей стране, материалов судебной, другой правоприменительной практики и иной правовой информации.
По существу Центр выступает депозитарием, хранителем национального законодательства и обеспечивает доведение до всех заинтересованных необходимой правовой информации. Центр обеспечивает сбор всех нормативных правовых актов в стране, включение их в эталонный банк данных правовой информации, сбор материалов судебной и иной правоприменительной практики. Как известно, право всегда находит свое языковое выражение, ибо оно призвано регулировать отношения в обществе, а значит четко определять дозволения и устанавливать запреты. Право формирует своеобразный, отличный от всех остальных и в то же время необходимый для каждого человека способ передачи субъективных мыслей. И в качестве такого способа передачи выступает юридический язык, который в большинстве случаев реализуется с помощью специального текста, в котором нормативно закрепляется на определенное время то, что является значимым для индивидуума, общества и государства. Именно письменная форма выражения мысли наиболее актуализировалась в праве, и всякое правовое предписание должно быть отражено в официальном источнике с помощью языковых средств. И основой юридического языка выступает юридическая терминология. И эта терминология, конечно же, имеет важнейшее значение в правовой системе государства. И в этой связи одной из основных задач Национального центра правовой информации является, в соответствии с положением о Центре, является развитие и совершенствование юридической терминологии на русском и белорусском языках, и ее перевод на иностранные языки. В рамках этого направления деятельности Центром осуществлялась разработка и введение специализированных словарей юридической терминологии. Были созданы несколько отдельных терминологических ресурсов. В 2002 году в составе информационно-поисковой системы «Эталон» был создан словарь юридических терминов действующего законодательства для банков данных законодательства Республики Беларусь и международные договоры. Ресурс представлял собой линейный, упорядоченный по алфавиту список терминов с нормативными определениями, содержащимися в действующих актах законодательства. В 2012 году был создан многоязычный словарь юридических терминов с переводами терминов на белорусский и английский языки. Схема его реализации была похожая, он был представлен в виде списка терминов. Каждая позиция многоязычного словаря отражала его связи с иными терминами, что давало возможность получить представление о месте того или иного термина в системе законодательства. Данные ресурсы в целом обеспечивали потребность нормотворческой и правоприменительной деятельности. Вместе с тем имелось различие по информационному наполнению, отличались информационные массивы. И тем более в связи с принятием нового закона о нормативных правовых актах в 2018 году было принято решение о создании единого словаря. В частности, закон о нормативных правовых актах 2018 года определил обязательность использования терминологических ресурсов, формируемых Национальным центром правовой информации, в нормотворческой деятельности. Новый юридический словарь воплотил в себя все лучшие качества предыдущих разработок. Ресурс отражает разнообразие и особенности терминологии белорусского законодательства, содержит термины на белорусском, русском и английском языках, соединенные тематическими связями. Также в словаре представлены нормативные определения терминов из актов законодательства. На сегодняшний день наполнение словаря составляет, как уже сегодня говорилось, почти 30 тысяч терминов. Причем обновление словаря происходит ежедневно, поступают в Национальный центр правовые
новые правовые акты. Из этих актов выбирается терминология и включается в словарь. Словарь направлен на решение задачи целостного представления терминологического массива законодательства, расширение возможностей аналитической работы с терминологией и также предназначен для оказания помощи государственным органам в осуществлении нормотворческой деятельности. Ну и кроме того, он может быть использован как учеными, так и практикующими юристами, преподавателями, студентами и всеми, кто интересуется проблемами юридической терминологии. Но в первую очередь этот словарь создавался для юристов, для государственных органов. Доступ к словарю можно получить через информационно-поисковую систему «Эталон». Можно найти его непосредственно в сети интернет, либо перейти на страницу словаря с национального правового интернет-портала Республики Беларусь. На стартовой странице представлена поисковая форма, через которую можно найти интересующий термин, либо через соответствующую букву алфавита. Словарь позволяет увидеть все многообразие терминологии белорусского законодательства. Так, например, как мы видим на сегодняшний день, самое большое количество определений у термина перевозчик – 59. 23 определения существует термина близкие родственники. Поэтому эта информация, она востребована в деятельности при подготовке нормативных правовых актов. И, конечно же, нормотворческим органам в первую очередь нужно обращаться к этому ресурсу, чтобы видеть, нужно ли готовить какую-то, вырабатывать новую терминологию, или же можно использовать уже существующую. Все лексические единицы словаря представлены отдельными карточками. В карточке представлены переводы с русского языка на белорусский и английский языки, а также нормативные определения. Работа над словарем ведется постоянно, еще не все термины переведены на английский язык, что мы сегодня видели, но мы эту работу завершим. Все лексические единицы словаря соединены между собой смысловыми связями, что позволяет получить представление о месте отдельно взятого термина в связи с другими терминами, имеющимися в законодательстве. Информационный массив словаря динамичен, ежедневно актуализируется, как я уже говорил, и есть на словаре также форма обратной связи. В случае, если наши пользователи видят какие-либо неточности, либо есть предложения по наполнению словаря, можно всегда прислать их в Национальный центр правовой информации. В целом, работа с ресурсом дает возможность повысить эффективность нормотворческой и правоприменительной деятельности. Ну и также этот ресурс полезен в работе над развитием терминологии. Доступ к словарю, как я уже говорил, осуществляется также посредством информационно-поисковых систем «Эталон» и «Эталон онлайн». Эти ресурсы содержат официальную правовую информацию. В 2008 году указом президента было определено, что акты, в том числе и в контрольном состоянии, содержащиеся в этой системе, являются официальными. Информационное наполнение этих ресурсов составляет более 300 тысяч документов. В частности, в эталонный банк данных правовой информации Республики Беларусь включено свыше 200 тысяч нормативных правовых актов. Также в информационно-поисковой системе «Эталон» содержится более 38 тысяч судебных решений и других документов из судебной практики и более 23
4000 материалов научного, аналитического характера в банке данных «Правоприменительная практика». Ну и также хочу обратить ваше внимание на то, что в составе информационно-поисковых систем «Эталон» и «Эталон онлайн» есть переводчик текстов правовых актов с русского языка на белорусский и наоборот. Можно перевести как текст нормативного правового акта, который есть в системе, так и можно загрузить любой другой документ и также осуществить перевод с русского на белорусский язык и наоборот. Это разработка Национального центра правовой информации совместно с Белорусским государственным университетом. Ну и подобный переводчик есть как в системе «Эталон онлайн», так и в системе «Эталон». Спасибо за внимание. Дякую вялікі за даклад, Віктор, які нам дазволіў лепш зразумець, што робіцца ў рамках Нацыянальнага цэнтра правовой інфармацыі для таго, каб забяспечыць доступ не толькі да дакументаў на рускай мове, але таксама да дакументаў на беларускай мове. Наступны выступоўца Вадзім Самарин, дацэнт юрыдычнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І мы пазнаёміліся, наколькі я памятаю, у мінулым годзе, калі мы праводзілі канферэнцыю пра рэформу юрыдычнай адукацыі. Там таксама мы глядзелі, што можна паглядзець у досведзе Вялікабрытаніі для таго, каб прыняць гэта ў Беларусі і наадварот. І у нас было некалькі тады гасцей з Брытаніі. Калі ласка, Вадзім. Добрый день, спадарства. Яшчэ ў 2007 годзе я выклаў свае прапановы па змяненні заканадаўства, якое датычыцца білінгвізма ў нашай краіне, у весніку Конституцыйнага суда. Але нічога не змянілася за гэты 12 гадоў. Маленькае змяненне было ў КПК, аб якім я сёння і буду размаўляць. При прыняцці новага КПК, Крымінальна-працэсуальнага кодекса, ў 1999 годзе заканадаўца амаль даслоўна перадаў норму савецкага кодексу аб прынцыпе крымінальнага працэсу, які называецца «Мова, на якой вядзецца працэс па матэрыялах і крымінальнай справе». Адсутнасць замацаваных працэсуальных гарантый рэалізацыі ў поўнай меры дадзенага прынцыпу адбіваецца на магчымасці рэалізацыі сваіх правоў удзельнікамі крымінальнага працэсу і ў асаблівасці права абвінавачанага на абарону. У 2019 годзе ўняслі змяненні ў гэтым прынцыпе. І калі раней казалі, што справа вядзецца па-беларуску ці па-руску, цяпер напісана па-беларуску і ці руску. Такім чынам атрымоўваецца, што цяпер у документах крымінальнай справы мы можам знайсці дакументы як на беларускай мове, так і на рускай мове. Для того, каб зразумець, што нам трэба змяніць з гэтым прынцыпам, спачатку трэба зразумець, што мы можам взяць да прыкладу. На мой погляд, мы не можам карыстацца ў поўнай меры досведам краін, дзе пражываюць асобныя этнасы, якія размаўляюць на дзяржаўных мовах у асобных рэгіёнах, накшталт Швайцарыі, напрыклад, ці Паўднёвай Афрыцы. Там ёсць кожны кантон са сваёй мовай, там няма такой сумесі, як у нас. Больш правільна, да прыкладу, браць Ірландію ці Фінляндыю. Яны, як і Рэспубліка Беларусь, досыць доўгі час уваходзілі ў склад іншых дзяржаў. І з-за неабходнасці афіцыйнага ўжывання мовы народа, які палітычна дамінаваў над спрадвечнымі спадарамі адпаведнай тэрыторыі, сёння ў гэтых краінах склалася двухмоўе. Падобная на беларускую сітуацыю таксама ёсць у Люксембургу, Мальце і ў сталіцы Бельгіі Брусэлі. Таму і я паглядзеў, як у заканадаўстве гэтых краін закладваецца прынцып, аб якім сёння я вяду гаворку. Зыходзячы з сённяшняй сітуацыі, якая ёсць краіны, большасць дзяржаўных органаў чамусьці прэзюмуюць, што кожны павінен ведаць абедзве дзяржаўныя мовы.
На сваёй справе у заканадаўстве такого абавязку няма. І нават калі мы звернемся з вами да закона аб грамадзянстве, то ўбачым, каб стаць грамадзянінам нашай краіны, досыць ведаць адну з дзяржаўных моў. І гэта можа быць ці беларуская, ці руская. А ўскладаць абавязкі, якія не прадугледжаны Канстытуцыяй на грамадзян, ніхто не можа. Таму трэба заходзіць з таго, што любы грамадзянін можа валодаць адной з дзяржаўных моў. Як пісаў Мікалай Розін, гэта вядомы вучоны ў сферы крымінальнага права, яшчэ дарэвалюцыйны, пытанне аб судовай мове мае асаблівае значэнне ў дзяржавах са змяшаным насельніцтвам, якое размаўляе на розных гаворках. Пытанне мовы, якая выкарыстоўваецца пры вядзенні па крымінальных справах, з'яўляецца важным з пункту гледжання выяўлення ісціны і адначасова права чалавека на абарону яго інтарэсаў. Любое абмежаванне правоў асоб, якія ўдзельнічаюць у працэсе, абумоўленае няведаннем або недастатковым веданнем мовы судаводства, незабеспячэнне гэтым асобам магчымасці карыстацца ў любой стадыі працэсу роднай мовы разглядаецца ў судовай практыцы і сёння разглядаецца як істотнае парушэнне працэсуальнага закона. Але збольшага гэта тычыцца асоб, якія не валодаюць ні беларускай, ні рускай мовай. А ніколі ніхто не звяртае ўвагу на асобу, якая вырашае карыстацца толькі той мовай, якую яно лічыць лепш, яно ведае, беларускай, напрыклад, з дзяржаўных імёў на ўвазе. На дадзены момант заканадаўча замацаваная альтэрнатыва з двух моў, але адсутнічае легальны парадак выбару адной з дзяржаўных моў. Немагчыма адказаць, хто мае права выбіраць мову, на якой будзе весціся ўся справа. На практыцы, конечно, гэта робіць тая асоба, якая першая узбуджае крымінальную справу. Але калі мы звернемся да замежнага заканадаўства, то можна пабачыць, што, напрыклад, у Фінляндыі гэта рэгулюецца параграфам 14 акта аб мовах, і там прадугледжана, што справу выбірае мову для крымінальнай справы выбірае абвінавачаны. І тады у сваім артыкуле ў 2007 годзе ў Канстытуцыйным весніку я выдзену такую тэорыю слабога боку ў праваадносінах. Калі у нас праваадносіны паміж дзяржаўным органам і грамадзянінам, канешне, заўжды слабым бокам будзе грамадзянін. І вось калі мы возьмем крымінальны працэс, то ён разгортваецца каля нашего абвінавачанага, ці падазраваемага ў пачатку, і менавіта ён з'яўляецца слабым бокам, і, на мою думку, ён і павінен выбіраць тую мову, на якой будзе весціся і потым разглядацца яго справа. Калі ён адзін, добра, такое правіла можна весці. Калі ж іх некалькі, тут уже крыху складаней. Добра, калі яны ўсе выбіраюць адну дзяржаўную мову, зноў жа няма пытанняў. Калі спрэчка адбываецца паміж імі, на якой мове павінна разглядаць справу, тут ужо, канешне, пытанне павінен вызначаць, на мой погляд, следчы, але ў інтарэсах усіх падазраваемых абвінавачаных. Ну і калі гэта ўжо ў судзе, напрыклад, гэта справа прыватнага абвінавачання, канешне, таксама гэта будзе ўжо суддзя выбіраць мову. Вось, таму можна адпаведны парадак, на мой погляд, замацаваць у артыкуле 21 крымінальна-працэсуальнага кодекса і таксама замацаваць ім, што асобе, якая, напрыклад, у нас пацярпеўшы можа быць, калі ён не валодае той мовай дзяржаўнай, на якой вядзецца справа, канешне ж, як там і замацавана, ён павінен атрымаць усе дакументы, якія яго тычацца, на іншай дзяржаўнай мове ці мове, якой ён валодае. Калі у нас гэты парадак будзе вызначаны, трэба, каб адпаведнае рашэнне прымалася пры ўзбуджэнні крымінальнай справы, і такое рашэнне можа стаць прадметам абскарджання ў парадку 138 артыкулу крымінальна-працэсуальнага кодекса. Прафесор Изабелла Івановна Мартинович, яна выказала пункт гледжання, што мова па крымінальнай справе павінна вызначацца суддзёй толькі на стадіі прызначэння і падрыхтоўкі судовага разбору. Тут я з ёй крыху не пагаджуся, бо
шмат якіх дзеянняў ажыццяўляецца менавіта на дасудовых стадыях, таму там ужо павінна быць выбрана мова, на якой будзе весціся крымінальная справа адной з дзяржаўных, і адпаведна тады ўжо на ёй весціся. Ну, вось тое, што я хацеў распавесці, што тычыцца гэтага прынцыпу, і на гэтым у мяне ўсё. Дякую вялікі, Вадзім. Ці Валянціна Маросу ўжо з'явілася, ці не? Ага, дякую. То, може, я тады попрошу, калі у нас ёсць час, професора Уильямса распавесці, як вось у судах у Валіі адбываецца, як выбіраюць мову. So if you could say a few words about how it works in the Welsh system when it comes to court proceedings, who is choosing the language and how is it enforced? Може, мікрофон, калі ви могли дати. Не, я сам перекладу. Do you want to say a few words? Is there a microphone? Maybe you can share this one. Oh, okay. It's here. Well, Dobrodan, I didn't expect to be involved in the afternoon. I'm no lawyer. Так, не чакаў, што яго будуць прасіць выступаць і пасля абеду, ён не з'яўляецца юрыстам. But this is an important topic because, as one of my slides showed, the very first legal recognition of Welsh from 1536 was in 1942, in the middle of the Second World War, when the Welsh Courts Act determined that the plaintiff, not as you say the guilty one, but the innocent one, decides the court proceedings. So Let me just say this one. So в 1950, is it 52 or 52nd, 1952 or 1942. в 1942 годзе быў прыняты спецыяльны закон пра судовую сістэму ў Валіі, і там было вырашана, што той, каго абвінавачваюць, мае права выбара мовы, на якой будзе весці судовае паседжанне. And from 1942 until about 1999, very few court cases were held in Welsh. They were mainly about the Welsh language and about what some people here might call terrorists, people who planted bombs or attacked government buildings in the name of language equality. І паміж 1942 годам і 1999 годам большая частка справы, які веліся на валійскай мове, былі звязаныя з валійскай мовай ці з тэрарыстамі, якія спрабавалі зрабіць тэрарыстычныя акты у імя падтрымкі мовы. And then after the Welsh Parliament was established, when the United Kingdom devolved functions to Scotland, Wales and Northern Ireland, a parallel Welsh judicial system was established for the first time. І пасля 1999 году, калі Великобританія аддала частку паўнамоцтвам для Валіі, была таксама створана асобная паралельная сістэма судовая ў Валіі. So because the Parliament now passes laws about Wales in Welsh and English, we have a very strong and growing legal profession in Wales. І з-за таго, што парламент прымае законы на двух мовах, з'яўляецца даволі значны сектар практыкі, юрыдычнай практыкі на валійскай мове. They're not called Welsh laws, they're called laws in and of Wales. Яны не называюцца валійскім правам, але правам у Валіі ці пра Валію. And most judges appointed to the Welsh circuit now are Welsh speakers, whereas before hardly any judge was Welsh speaking. І зараз большасць суддзяў, якія прызначаюцца ў Валіі, размаўляюць на валійскай мове без ніякіх праблемаў. Хаця раней у мінулым вельмі рэдка можна было знайсці суддзю, які мог бы весці справу на валійскай мове.
That's not to say in the history of law in Britain there were no judges who spoke Welsh, but those judges were ambitious judges and would rather practice in Scotland or London or Manchester or Bristol rather than in Wales. І гэта не значыць, што ніколі не было людзей валійскага паходжання, якія маглі весці справу на валійскай мове. Але часта гэтыя людзі пераязджалі ў іншыя часткі Великабрытаніі, у Шотландыю, у Англію, у Паўночную Ірландыю, і там працавалі суддзямі. And in fact, many of the leading legal minds or professors in Oxford, Cambridge, London have been Welsh speakers. The most famous is a man called David Williams, who developed British civil law for the Commonwealth. І шмат з тих, хто з'являються вельмі відними представниками юридичної науки у буйних університетах, у Оксфорді, у Кембриджі і у Лондоні, яны вельського походження і вміють розмовляти на гэтай мові, у тим ліку Девід Вільямс, який з'являється одним з основників ці кодифікаторів, коли так можна сказати, приватного права. But as a proportion of all court cases in Wales, those which are held mainly in Welsh are still very, very small. Але калі мы паглядзім на агульную карціну, на вялікую карціну, то частка тых справаў, якія праводзяцца на валійскай мове, вельмі маленькая. And in the last 8 years, under a government scheme to promote the Welsh language in subjects other than traditional subjects like history, geography, religion, you can now undertake to study law in 4 Welsh universities, and you can do the majority of your teaching, your subjects, in particular certain types of law, criminal law, through the Welsh language. І апошнім часам урад прадпрымае дзеянні для таго, каб пашырыць ужытак валійскай мовы па-за традыцыйныя прадметы, такія як гісторыя, геаграфія і рэлігія. І зараз можна ва ўсіх 4 валійскіх універсітэтах большасць прадметаў вывучаць на валійскай мове. But as you might imagine, in a country where English is universal, the judge may speak Welsh, the plaintiff may speak Welsh, but everybody else in the courtroom can't speak Welsh. The clerks, the lawyers, the support officers from the government, or what we have in Britain is welfare. If you can't afford to go to court, you can get government money to help you take a case against an industry or the government itself. So what you have is a paradox. The ability of everybody in the courtroom to speak Welsh, but perhaps only 6 people out of 42 able to speak Welsh. І вядома, што для таго, каб справа эфектыўна вялася на валійскай мове, трэба, каб не толькі суддзя і ісцец размаўлялі на гэтай мове, але таксама судовыя клеркі, тыя, хто будуць потым падтрымліваць працэс, сакратары паседжання. І часта бывае такая сітуацыя, што у пакоі, скажем, 40 чалавек толькі 6 могуць разумець, пра што ідзе гаворка. But my assumption, my final comment, my assumption is over the next 30 years, you'll have a gradual evolution of the growth of the use of Welsh in the court system in Wales. And as we heard earlier about terminology, that isn't a huge issue in Wales because the Welsh language is sufficiently robust and innovative. It doesn't automatically translate Germanic, French or English words. It goes back into medieval history and looks for cognates of Welsh legal terms which are there and with a slight adaptation can be introduced into modern terminology. І валійская мова дастаткова развітая, і юрыдычная тэрміналогія не з'яўляецца такой вялікай праблемай, бо часта яны звяртаюцца да сярэднявечных тэкстаў, у якіх выкарыстоўваліся тыя ці іншыя тэмы, тыя ці іншыя тэрміны, і потым з невялікай адаптацыяй гэтыя тэрміны выкарыстоўваюцца ў сучасным юрыдычным абароце. So both Welsh and English versions of a legal judgment have to be exact. We know that. The Welsh government has a special unit which tries to create new terminology, new words which are apposite and fit the context. And the same is true in Catalonia, in the Basque Country, in Friesland, where people draw on their own language rather than using a loan word
or an English word with a Welsh spelling. It's very important for the identity or the dignity of the language, if possible, to reach into the roots of that language and produce a unique term which is equivalent to a well-established English term. Вельмі важна забяспечыць дакладнасць перакладу, калі, напрыклад, судовае рашэнне на двух мовах, і для гэтага існуюць спецыялісты, якія праглядаюць тэксты і каб пераканацца ў тым, што пераклад сапраўды правільны. І часта сутыкаюцца з такой сітуацыяй, што можна выкарыстоўваць нейкі англійскі тэкст, англійскі тэрмін неяк адаптаваць, але таксама можна выкарыстоўваць мясцовы тэрмін і яго адаптаваць. І паводле прафесара Уильямса вельмі важна выкарыстоўваць менавіта мясцовыя словы, нават калі гэта дыялектныя словы, таму што яны больш правільна адлюстроўваюць сэнс, і гэта вельмі важна. But as a final comment, we know that what the profession, lawyers, judges, legal scholars use is one version of Welsh. What the average person uses is a large number of English words in the sentence. So you may have a completely Welsh sentence, but with the English legal text word uttered by a Welsh person. Although the judges and the legal types know the Welsh version, the average person just borrows English because it's functional, it's rational, it's realistic, and they're not trained as lawyers. So the reality is code switching is often used when reporting cases or when describing on television a certain rape trial or a murder or whatever. The average person isn't as bothered with finessing the language as we might be in this room. They just want to know what is the news and what is the result. So what do they use? They use subtitles, right? Or how do they do it to make sure that the average person understands? They use, well, they'll say something in Welsh. I'll say the sentence. Yeah. A mae Iagir wedi cael ei ddifrydu I farwolaeth oherwydd dyma'r ahwen, ac oherwydd hynny, mae yna criminal proceeding yn ei erbyn e. So criminal proceeding, in Welsh there's a version of that, but the news reporter would just use the English word, because that's more direct and more comfortable. Okay. Who knows, in 30 years' time, they may use the Welsh words for everything. Yeah. But for the moment, because it's transitional, and it's novel, and it's relatively unstable, they use a lot of English loanwords in the reporting by the media. Так, это апошні каментар, што на практыцы юрыдычныя спецыялісты і звычайнае насельніцтва выкарыстаюцца рознымі версіямі валійскай мовы, таму што юрыдычныя прафесіяналы могуць ведаць сапраўдныя тэрміны, старажытныя тэрміны, якія адаптаваны да сучаснасці. А у той жа час, як звычайныя людзі, якія карыстаюцца гэтымі законамі, могуць часта ўстаўляць англійскія словы, і нават у афіцыйных дакументах часта выкарыстоўваюцца гэтыя англійскія словы для того, каб не рабіць вельмі цяжкім жыццё для звычайных людзей, якія могуць не зразумець сэнс таго ці іншага тэрміна. І паводле прафесара Уильямса гэта нармальна, таму што шмат тэрмінаў яшчэ не ўстаяліся, і важна, каб таксама быў функцыянал умовы пэўны, і, магчыма, праз нейкі час яны вярнуцца да сапраўды тых традыцыйных тэрмінаў, якія калісьці выкарыстоўваліся раней. Thank you very much, Professor Williams. І зараз, наколькі разумею, Валентина Мороз до нас долучилася. Калі ласка, зараз вам дається слово. Натисніть кнопку там. На жаль, я не мела магчымасці слухаць дыскусію і ўсе даклады, якія гучалі сёння тут. Таму, калі я ў нечым паўтаруся, ці адпаведным чынам выкажу нейкія думкі, якія будуць гучаць не в унісон таму, што заяўлялася і адпаведным чынам асвятлялася тут у іншых дакладах, то рада я буду, што гэтая дыскусія можа, так сказаць, будзе звернута і на тыя пытанні, якія не заўсёды, магчыма, адлюстроўваюцца і ў нашым друку, і ў нашых вусных дыскусіях, і ў нашых падыходах выйсці з той сітуацыі, якая склалася ў Рэспубліцы Беларусь адносна ўжывання дзвюх дзяржаўных моў, беларускай і рускай. Калі я разглядаю гэты інфармацыйны матэрыял, які вы так ласкава нам
падрыхтавалі параўнанне мер падтрымкі выкарыстання беларускай і валейскіх моў, то, канешне ж, мне абсалютна ясна, што ўсё, што тут прапануецца, ці паказваецца адносна валейскай мовы, я б па поўным праве наклала на захады, на адпаведным чынам меры, якія прыдадуцца ў нашым сённяшнім і ў мінулым стагоддзі адносна дыялектаў беларускай мовы, адносна беларускіх гаворак. Таму што, калі мы гаворым пра беларускую мову сёння, і ўчора, і заўтра, і на будучыню, то мы звычайна ўсё-такі арыентуемся на беларускую літаратурную форму мовы. А беларускія гаворкі, якія мы ратавалі ў 20 стагоддзі, складаючы дыялектныя слоўнікі, складаючы картатэкі, ладзячы экспедыцыі, і не толькі акадэміі навук, адпаведным чынам усіх вышэйшых навучальных устаноў, і студэнтаў, і выкладчыкаў, і падвіжнікаў беларускай мовы і беларускай лексікаграфіі, якія пакінулі нам гэтую спадчыну і захавалі гэтую спадчыну у выданнях не толькі ўласна лексікаграфічных, але і ў зборах фальклору беларускага, які у нас так пашаноўна і багата выдадзены ў шматтомных выданнях менавіта інстытута, акадэмічных інстытутаў. Таму захаванне народна-дыялектнай мовы сапраўды у нас павінна было б больш фактурна, канешне, весціся, і тут нават пэўная зайздрасць узнікае, што у нас не было у поўнай меры такіх магчымасцяў, каб, допустим, дэтальна распрацаваць шматгадовыя сектаральныя праграмы па выратаванні або па захаванні, або па пэўнай пераарыентацыі ў тую ж самую культурніцкую, самадзейную нават сферу і гэтак далей. Гэта не вялося планава. Гэта ўсё было на, так уже скажам, на ініцыятыве тых, хто і сёння, допустим, ладзіць такі цудоўны праект. Здавалася б, усё ўжо разгледжана, ўжо ўсё падабрана, ўжо ўсё, а тым не меней, той шматгадовы праект, які ідзе сёння на 3 канале, наперад у мінулае, 100 песень для Беларусі, а цяпер ужо па 1000, відаць, набіраецца. Гэта вось якраз і прыклад таго, як ініцыятывы увасабляюць вялікія справы на захаванне таго, чаго? Менавіта народна-дыялектнай асновы, якая легла в аснову літаратурнай мовы і якая на будучыню цяпер ужо не абавязкова па вусных недзе ці па зборах такіх жывых, а па запісах нашых будзе заўсёднай і невычэрпнай крыніцай папаўнення нашай беларускай літаратурнай мовы. І такім чынам тут пра меры падтрымкі мовы я сёння пастараюся расказаць коротка, менавіта толькі в адным ракурсе. Мяркую, што вы пагодзіцеся са мною, што любая з'ява, а тым болей з'ява, якая датычыцца мовы, яна павінна разглядацца і ў часавым канкрэтным кантэксце, і ў прасторавым канкрэтным кантэксце. Што да часавага кантэксту, то беларуская літаратурная мова сучасная, яна развіваецца і вывучаецца, і тут я цалкам пагаджаюся з тымі з тымі абагульняльнымі артыкуламі і высновамі, якія робіць прафесор Лукашанец і ў сваіх пісьмовых, і я думаю, тое самае сёння у такім плане прагучала ў яго вусным выступленні, што беларуская мова развіваецца і паўнавартасна, і паўнакроўна, і нічым яе статус не паніжаны ні перад славянскімі, ні перад германскімі, ні перад раманскімі мовамі сучаснага свету. Але гэта я гавару пра беларускую літаратурную мову. І на нашай канферэнцыі я так бачу, таму што я прысутнічала часткова на пленарным паседжанні. І вось цяпер, і нават у тых назвах дакладаў, якія я чытаю ў канферэнцыі, усюды на першае месца вылучаецца менавіта камунікатыўная функцыя мовы. І гэта сапраўды адносна моў меншасцяў, дзе б яны не былі, гэта першасная функція. Што ж да развітых нацыянальных моў, а такое з'яўляецца беларуская мова, тым болей, што мы ў ліку тых 150 прыкладна, недзе па падліках вучоных, і дзяржаў нацыянальных,
і народаў, якія не толькі маюць багатую гісторыю, але гэтай гісторыі дасягнулі ў сённяшнім свеце найвышэйшай ступені развіцця моўнага, цывілізацыйнага. Мы стварылі літаратурную мову, мы стварылі на гэтай літаратурнай мове сваю класічную літаратуру. І гэта літаратура 19-20 стагоддзя, і гэта літаратура прадаўжаецца тварыцца і ў нашым 21 стагоддзі. Так вось я адносна таго, што статус беларускай мовы сёння вызначаны законам аб мовах у Беларускай ССР і Канстытуцыяй. Гэты статус дзяржаўны. Руская мова набыла гэты статус дзяржаўнай мовы менавіта ў Рэспубліцы Беларусь. У 1996 годзе, ну і адпаведна ён быў ужо уключаны ў заканадаўства 96 года, наколькі я разумею. Тут я ўбачыла 98 год, і, магчыма, ў нечым я не даглядзела чыста заканадаўчыя вось часавыя гэтыя. Ну, але зрэшты гэта не мае значэння. І такім чынам, пасля тых зменаў, якія былі ўнесены ў закон аб мовах у Рэспубліцы Беларусь і ў Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, руская мова, якая да гэтага мела афіцыйны статус, і таксама заканадаўчы гэты статус быў замацаваны у Рэспубліцы Беларусь. Яшчэ ў БССР пры наданні беларускай мове дзяржаўнай 26 студзеня 1990 года, калі Вярхоўны Савет 12 склікання прагаласаваў за дзяржаўнасць беларускай мовы, у другім артыкуле гэтага заканадаўчага дакумента было адзначана, што рускай мове надаецца статус мовы міжнацыянальных зносін паміж народамі СССР. А гэта раўнацэнна таму, што ёй пакідаўся статус афіцыйнай мовы. Таму што, наколькі мне вядома, можа мне запярэчыць, і я не ўсе нюансы дакладна недзе прасачыла па дакументах, але ў савецкі час руская мова ніколі не мела дзяржаўнага статусу. Яна дэ-факта выконвала статус афіцыйнай мовы. А статус афіцыйнай мовы, ён не абавязковы для ўсіх без выключэння і ва ўсіх сферах. Статус афіцыйнай мовы, так як я бачу вось гэтых дакументаў валійскай мовы, ён прынагодны. Это значыць, што мы маем права выкарыстоўваць гэтую мову, дзе яна патрэбная ці неабходная. Але яна не абавязковая. Што да статуса дзяржаўнай мовы, то гэты статус абавязвае нас выкарыстоўваць і ведаць, і галоўнае валодаць гэтай моваю на ўсіх узроўнях у роўнай меры абедзвюма, як беларускай, так і рускай моваю. І вось гэты нюанс, ён адпаведным чынам і, ну так ужо скажам, павінен улічвацца, калі мы ацэньваем сённяшнюю сітуацыю двухмоўя ў Рэспубліцы Беларусь. І калі мы сапраўды хочам знайсці тыя выхады, тыя хады, тыя захады, якія дапамогуць нам выйсці з якой сітуацыі. Заканадаўча дзве мовы родныя, а ў практыцы ўжывання беларуская мова ў пасіве, руская мова в абсалютным актыве. Я пастаралася разабрацца гэта, сыходзячы з таго, што не ва ўсіх сферах закон вось і адпаведным чынам практыка прымянення беларускай мовы маюць пераемнасць і пераход праз падставовыя дакументы. У нас ёсць Канстытуцыя. Дзяржаўнымі мовамі ў Рэспубліцы Беларусь з'яўляюцца беларуская і руская мовы. З гэтага заканадаўчага вось палажэння вынікаюць і адпаведныя артыкулы закона аб мовах, якія неапраўдана насычаны, і мы пра гэта ведаем, і на гэта звяртаецца ўвага, і вось гэтыя аспекты таксама ўжо знайшлі адлюстраванне ў папраўках, якія ўносіліся ў дакументы, у гэты закон аб мовах. Неапраўдана ўжываецца які злучнік і ці прызлучок, што дае права носьбітам ці карыстальнікам абедзвюх моў ужываць ці абедзве мовы, калі гэта дарэчы, ну, паралельна. Ну, што мы маем на шыльдах, допустим, калі злева абавязкова запіс на беларускай мове, а справа на рускай мове. Але ж у вуснай камунікацыі вось такі паўтор, ён непрымальны, і таму у вуснай камунікацыі ці ў практыцы выкладання, ці ў практыцы навуковых даследаванняў даецца права выкарыстоўваць ці
гэта значыць, ці беларускую, ці рускую мову. Мы не будзем гаварыць пра тыя прычыны, якія паклікалі менавіта гэты перакос толькі на рускую мову. І адыход найперш навукоўцаў, найперш камунікатыўныя ўсе нашы інфармацыйныя сферы і вельмі, так уже скажем, скрушна, што гэты адыход адбыўся ў сферы адукацыі на ўсіх узроўнях, як сярэдняй адукацыі, так і вышэйшай адукацыі. Я працавала ў тэхналагічным універсітэце 10 гадоў. І добра ведаю, як адбываўся пераход на беларускую мову ў 90-е гады, калі к 97-му году усе спецыяльныя кафедры, а гэта і арганічнай хіміі, і неарганічнай хіміі, а гэта і выдавецкай справы, гэта і матэматычныя дысцыпліны, і філалагічныя, і хімічныя, і фізічныя, усе без выключэння кафедры к 97-му году мелі не толькі вусныя лекцыі, але і ўсе пісьмовыя дакументы, матэрыялы, метадычныя, навуковыя на беларускай мове. І падручнікі, і манаграфіі, усё гэта было створана за непоўныя 7 гадоў вось гэтага перыяду, які умоўна мы называем беларусізацыяй. Пасля 97-го года, калі не было ніякіх распараджэнняў наконт таго, якую мову прыярытэтнай выкарыстоўваць і як гэтую сітуацыю разважаць, адбылося што ў беларускім заканадаўстве. Папраўкі былі ўнесены, і паколькі на рэферэндум выносілася пытанне, ці згодныя вы, каб руская мова была прыроўнена ў дзяржаўным статусе да беларускай мовы, і гэтая папраўка, якая была агучана як пераважная ў галасаванні, яна ўвайшла ў закон далучэннем рускай мовы ва ўсе заканадаўчыя артыкулы і рускай мовы. Дак вось пасля гэтага было упушчана вельмі адно важнае звяно. У нас ад 90-го года дзейнічала праграма рэалізацыі закона аб мовах. Гэтая праграма была разлічана на 10 гадоў, і найперш яна была арыентавана на школу, таму што тады было 10гадовае навучанне. І лічылася, што паступова, пачынаючы ад 3гадовага пераходу ў сферы афіцыйна-справавой, справаводства, і сапраўды я тут жартам пытаюся або расказваю, калі гэта маладзейшае пакаленне, ці ведаеце вы хоць адзін факт, каб ад 90-го года до 93-го года, калі ўжо сталі выдавацца ўсе дакументы на беларускай мове, быў хоць адзін факт, што нехта адмовіўся атрымаць ордар на кватэру толькі таму, што ён быў напісаны на беларускай мове. Вось. І такім чынам, якое звяно было ўпушчана? Гэтая праграма не была таксама удакладнена. У яе не былі ўнесеныя ўдакладненні. А гэтая праграма разлічана была на пашырэнне функцыянальнай беларускай мовы на ўсе сферы на працягу 10 гадоў, у тым ліку і в адукацыйнай сферы. Раз гэтая праграма не была зменена, ці удакладнена, то яна завісла. І вы ведаеце, толькі ў 2007 годзе гэтая праграма была знята з партала прававых актаў Рэспублікі Беларусь. Фармальна яна функцыянавала ўжо цалкам неадпаведная моўным сітуацыям да 2007 года. І цяпер зразумела, чаму не было у грамадства і адпаведных прафесійных сферах арыентацыі, што ж рабіць, як жа паварочвацца і як жа сапраўды выходзіць з гэтай сітуацыі, каб беларуская мова не траціла свайго функцыянальнага поля. Што адбылося пры адсутнасці такой праграмы ці іншых дакументаў? Я зараз вам раскажу на прыкладзе нашай адукацыйнай сістэмы. Паводле нарматыўных актаў, Канстытуцыя і канстытуцыйныя артыкулы не ўсе маюць прамое дзеянне. Яны не ўсе маюць характар прамога дзеяння. Гэта значыць, калі запісана, што у 50-м артыкуле, што кожны мае права карыстацца роднай мовай, выбіраць мову зносін, то Канстытуцыя гэтым сказам, 50-го артыкула, яна ж не тлумачыць, што гэтая норма канстытуцыйная, яна толькі накладваецца на сферу побытавую, там, дзе чалавек сват, брат, госць, сусед, сын, бацька, і што яна не закранае гэты сказ
менавіта афіцыйна з прававыя сферы, не сферу навукі, не сферу адукацыі, не сферу культуры. І ў гэтым плане заканадаўства павінна было б усё гэта, ну так скажем, дыферэнцыявана паказаць. Не толькі ў законе, але і ў падзаконных актах. У якіх у прыватнасці? Вось у нас на стадыі завяршэння, але ўсё яшчэ на стадыі завяршэння, прыняцце устава, не устава, а менавіта кодекса адукацыйнага. Чаму ён так доўга ідзе? Чаму так доўга гэтая справа зацягнулася? Таму што адукацыйны кодекс, ён мае прамое дзеянне, і ўсе тыя нарматыўныя заканадаўчыя палажэнні, якія мы адлюструем у адукацыйным кодексе, яны ўжо будуць заканадаўчымі нормамі прамога дзеяння для любой школы, добра, для любой гімназіі. І калі в адукацыйным кодексе будзе прапісана пра тое, што кожны настаўнік мае права выбару мовы, навучання і выхавання, а вы дзе-небудзь бачылі гэтую норму? Яна нідзе не прысутнічае. Аказваецца, толькі права выбару маюць бацькі, і то адзін раз у жыцці, калі яны пішуць заяву ў першы клас. І вось напісаў, і прытым яны не абавязкова павінны ўказваць, што яны хочуць, каб дзіця іх вучылася на беларускай мове ці на рускай мове. Дастаткова некаторым дырэктарам школы гімназій, што яны напісалі гэтыя заявы на рускамоўным бланку. Уяўляеце, якая парадаксальная сітуацыя? І гэты рускамоўны бланк ужо залічваецца як дакумент, якім сігналізуе бацька ці маці, што яны хочуць, каб сваё дзіця навучалі яго дзіця 11 гадоў у школе толькі на рускай мове. Гэта парадаксальная сітуацыя, і яна неадпаведная рэаліям і прытым таму двухмоўю, якое ў нас усталявалася. У нас дзяржаўнае ўсеагульнае двухмоўе. У нас штучнае двухмоўе, яно не заснавана на этнічных групах, якія ў нас прысутнічаюць. Паводле таго перапісу 2010 года у нас усяго толькі 12% рускіх. Тут, паводле перапісу, 17 самая большая лічба ў Мінску. Па іншых рэгіёнах яшчэ меншая колькасць. У нас няма этнічнай супольнасці рускія. У нас толькі ёсць прадстаўнікі рускай, азербайджанскай і іншых нацыянальнасцяў. А асноўная нацыянальная супольнасць, якая этнічна, праз мову народнасці прайшла і цяпер функцыянуе як нацыя, яна была, ёсць, застаецца і нічога не паказвае на тое, што яна не застанецца асноўнай нацыянальнай супольнасцю. Значыць, усё, што мы робім у плане захадаў мовы, павінна быць зарыентавана на яе. Тут я яшчэ толькі дазволю сабе адзін нюанс, каб завяршыць ужо гэты шэраг дакументаў, якія б усё паставілі на месца. Калі ў нас дзяржаўныя дзве мовы, беларуская і руская, значыць, у нас павінны быць і школы змешанага тыпу. Так, мы парупіліся пра тое, каб ствараць гімназіі для выхавання беларускіх нацыянальных элітаў, але нават у Мінску іх недастаткова. І гэты тып навучальных устаноў, ён павінен заставацца і пашырацца. Але ж усе астатнія, адлучаныя ад беларускай нацыянальнай мовы, яны атрымліваюцца, выхоўваюцца праз адукацыю дзяржаўную, як несапраўдныя беларусы. Таму што яны, не маючы доступу дастатковага і на стадыі пачатковага выхавання, ды яшчэ і ў дашкольным выхаванні, успрымаюць беларускую мову як мову, выбачайце, нейкага іншага народа, да якога вось яго так ласкава далучаюць 1 гадзінай на тыдзень у дзіцячым садку. У Янкі Брыля пра 80-е гады, калі сапраўды была поўная русіфікацыя ўсёй школьнай сістэмы ў вялікіх гарадах, захаваўся такі абразок. Ёсць такі абразок у яго друкаваных абразках. Іду з малымі ўнукамі па алеі дзіцячага парка. Ну, мы будзем меркаваць, што гэта парк Мягоркага. Перада мною 2 незнаёмыя хлопчыкі. Адзін кажа: у наступным годзе я пайду у школу і буду там изучаць англійскі язык. А другі, каб было яшчэ спраўней, яму дадае: а я, как пойду в школу, буду изучать белорусский язык, потому что там всегда тепло, и поеду в Белоруссию, тогда еще была такая форма, потому что там всегда тепло, и они все черные. Такого не придумаешь, пишет Янка Брыль.
І сапраўды гэта была тая жахліва парадаксальная сітуацыя, якая абсалютна ніякіх аналагаў сёння не знаходзіць у нашым жыцці. І вось адзінае выйсце якое, гэта значыць, вось гэтую ланцужок заканадаўчых актаў ад Канстытуцыі да устава школы прывесці ў адпаведнасць. Гэта значыць, што уставы школ не павінны пісацца ад нейкіх такіх вось уяўных фактараў і паказчыкаў, а яны павінны быць на канкрэтных аргументах, і галоўнае, што яны павінны дэманстраваць змешаны характар, беларуска-рускі характар усіх нашых сярэдніх навучальных устаноў, калі яны не з'яўляюцца элітнымі установамі па выхаванні беларускіх нацыянальных элітаў. Выбачайце за сумбур, дзякую за ўвагу. Дякую вялікі, спадарня Валентина. Калі ласка, долучайтеся до нас, бо зараз у нас будуть питання. Спадарня Валентина, сідайте, калі ласка, тут, бо у нас потім будуть питання. Я не сказав, що спадарня Валентина з Академії Міністерства внутрішніх справ Республіки Білорусь. Тому може впливати на впливових людей у нашій країні. Ну, вучоба і вплив, вони вельми близько. І зараз у нас є хвилину 10, ми пізніше почали, на питання і відкази. Ці є одразу питання, підніміть руки, будь ласка, 1, а є ще питання 2, 3. Окей, 3 питання. Я так само одно питання задам, буде 4 агулом. Моє перше питання про тое, які були гаранти у Савецькім Союзі. Бо я був доволі малим у ті часи, але є люди тут більш старішого віку. З одного боку, напевно, не було так усе прописано, з іншого боку, були певні практики. Наприклад, телебачення було усе на білоруській мові, назви, здається, на білоруській мові, ось як я пам'ятаю, коли я ще зовсім був маленьким. Але, можливо, нешта блитою, і було б ось цікаво людей більш сталого віку, як це порівняти, коли ми з Совєтським Союзом. Я розумію, що різні періоди були у Совєтському Союзі, але ось кілька слов хотілося почути. Наступне питання, коли ласка, Кирил. Ми зберемо 4 питання, потім будуть відкази, а потім поглядимо, Я чи б є ще хотіла щось. питання до спадарні Валентини. Перше, хотіла б висвітлити, як ви розумієте розвивати діалекти білоруської мови? Розвивати це як? А крім того, хотіла б заперечити відносно відсутності програм по збиранні і захованні матеріалів білоруських народних говорок. Це не вельми коректно. Ласка, представтеся, каб ми ведали. Я Вероніка Курцова, Інститут мовознавства, Національна академія наук Білорусі. Дякую. Це перше питання. Друге питання так само там я бачу, є, у кінці там є, а потім 2 спереду. Так. На контрправового портала. Представьте, Вы згадали, Владимир Кошенко, Институт мовознавства. Вы згадали, что у вас есть на сайті система перекладу. Я ими покористався. Одна з Google, а інша власна розпрацовка. І хотів би запитатися, який сенс у гэтых системах, коли яны дають абсолютно скажений текст, і навіть не просто скажений, а невероятний текст, скажем як. Який сенс у этом? Яны не дають ніякої інформації правдивої. Дякую. Це друге питання. Третє, коли ласка, Олег, так. Дякую велике. Тушинский Денис уже представлявся, здається. Питання такое. Питання до поважаних юристів. Вертаючись до міжнародних аспектів, про 2 юридичні рішення. Одно з них – це валійське рішення. Система мовних стандартів. Треба, максимум, патлумачити, що система мовних стандартів – це, по сутності, короткі інструкції для державних службовців у певних сферах. Наприклад, написано, да, это у подзаконном акте написано, коли вы з'являєтеся державним службовцем і до вас поступає телефонний дзвонок, ви перш-наперш повинні запитатися, ці жадаєте ви, каб я відказав вам на валійській мові. І коли ви чуєте відказ так, ви обов'язані відказати на валійській мові. Це перше юридичне рішення. Другое рашэнне датычыцца канадскага моўнага заканадаўства, а менавіта гэта сістэма запатрабаванасці. Напрыклад, у Канадзе вельмі часта ўжываецца ў законах такая фармулёўка. Калі, напрыклад, у пэўных аэрапортах краіны запатрабаванасць паслуг на мінарытарнай мове будзе... Давайте без мікрафона.
Пробачте. Да. І так, калі у пэўных аэрапортах краіны запатрабаванасць паслуг на мінарытарнай мове будзе большай за 5%, то увесь наступны год паслугі мусяць аказвацца на гэтай мове. Там ёсць выбар толькі паміж англійскай і французскай. У мяне пытанне да паважаных юрыстаў наконт гэтых двух юрыдычных рашэнняў. Ці лічыце вы, што іх мэтазгодна выкарыстоўваць у Беларусі? Дзякуй. Дякую. І здаецца, было чацвёртае пытанне, але я не памятаю, дзе. Ці гэта маё было чацвёртае? Окей, напэўна, маё. Калі ласка, можа ў такім парадку адкажам, як у адваротным парадку, пачнем з вас. Так. А напомните мне першае пытанне. Першае пытанне пра дыялект, што вы маеце на ўвазе, другое пра захаванне спадчыны, здаецца. Так. Я хотела поправдаться, что тут не столько некорректная была моя гэтая фраза, ці адпаведным чынам сказ, колькі спешная, паспешлівая. Я мела на ўвазе, што можа адносна уяўляючы, як і ў якім напрамку, і галоўна ў якіх маштабах велася праца па захаванні беларускіх гаворак, беларускіх дыялектаў, гэта значыць дыялектнай лексікі. І я, як са свайго досведу, канешне, нічым не ставлю пад сумненне, што гэта тытанічная праца, што гэта вялікая праца. І прытым гэтая праца, яшчэ раз паўтару, велася найперш акадэміяй навук, потым усімі выкладчыкамі і студэнтамі філалагічных факультэтаў, якія ў нас былі, і трэцяе, тымі падвіжнікамі, хто сам па сваёй волі, па сваёй зацікаўленасці таксама клаў і час, і сродкі на тое, каб гэтыя ўсе словы запісваліся, каб яны друкаваліся і каб яны былі захаваныя ў пісьмовым выглядзе. Натуральна ж мы ведаем, што якраз на працягу 20-го стагоддзя тварылася і форма нацыянальная літаратурнай мовы. І ўсё гэта таксама адбывалася на аснове беларускіх дыялектаў. Вот па той заканамернасці, па тых законах адбору, які у нас быў намечаны яшчэ ў эпоху сярэднявечча, калі мы стваралі першы раз вось тую літаратурную форму на старажытнай беларускай літаратурнай мовы. Тое паўтарылася, але ўжо ў іншым часе, на новым узроўні, у 20-м стагоддзі пры ўдзеле дзяржавы. І таму я, калі нешта не так данесла, прашу у вас выбачэння, але і пра праграмы, канешне, яны, гэтыя праграмы ад 20-х гадоў і да канца, і да сённяшняга часу, канешне ж, сістэматызацыю, падыходы выдатна, так уже скажем, выдатнае прымяненне знайшлі, і дзякуючы таму, што менавіта гэтыя былі праграмы распрацаваны, і што па іх мы збіралі сістэму лексічных сродкаў, менавіта гаворак. Але калі я гавару, я не гаварыла, мне здаецца, пра развіццё дыялектаў. Я гаварыла пра захаванне дыялектнай мовы і гаворак. І яно можа быць таксама ў іншым ракурсе. Праўда, пра гэта можна гаварыць доўга, але вось Ігор Лявонович успрыняў, калі была прэзентацыя тлумачальнага слоўніка вось тут, у гэтай зале, ён успрыняў гэта як пажаданне, і я радая была, што сустрэла разуменне ў гэтым плане. Таму што, калі мы сёння адгортваем любы літаратурнай мовы сённяшні слоўнік, мы, канешне, бачым, што ў ім вельмі не хапае і экспрэсіўнай лексікі, і тых самых памяшальна-ласкальных формаў, і тых самых сінонімаў з дыялектнай мовы, якія маглі б цяпер і зараз, нават без гэтай шырокай апрабацыі ў літаратурнай форме мовы, стаць нормай сінанімічнай тых ужо слоў, якія ўстаяліся, тыя ядра слоў. Вось у гэтым плане я б гаварыла пра развіццё нашай літаратурнай формы мовы, якая мае вельмі грунтоўную падставу. Дзякую. Адносна пытання да якасці перакладу. Я хацеў бы удакладніць, а што вы перакладалі і на якім сайце?
Так, а перакладчык дзе? У якой сістэме? На якім сайце? На сайце Правабай перакладчыка няма. Перакладчык ёсць на сайце Там, где у вас два перакладчики, Google и уласная распрацоўка. гэта сайт эталона онлайн. Так, эталон онлайн, так. Што датычыцца перакладу кодэксу аб шлюбе і сям'і, ёсць пераклад зроблены экспертным саветам па перакладу заканадаўчых актаў. Я не про гэта. Вось, Які сэнс у машынных перакладах там, дзе яны мусяць проста быць забаронены машынныя пераклады? Не, ну У гэта заканадаўстве не мусіць быць ніякіх машын. Гэта вы ўзялі такі частны, скажем так, выпадак. Вось. А сэнс машыннага перакладу, калі чалавеку патрэбна зразумець сэнс заканадаўчага акта таго ці іншага, ці выкарыстаць яго для падрыхтоўкі нейкіх дакументаў. Канешне, ён патрабуе апрацоўкі. Але тое, што я прачытаў, ён цалкам сказіў сэнс дакумента на рускай мове. Ну, я вам кажу, Не, што любы можна ўзяць. ёсць, скажем так, ужо чалавечы пераклад гэтага заканадаўчага акту. Ясна. Паглядзіце іншыя дакументы. Але проста я не бачу сэнсу ўвогуле мець такія сервісы на такіх сур'ёзных сайтах. Ну, гэта ваше прыватнае меркаванне. Ну, гэта Дякую. То есть і можна потым гэта абмеркаваць падчас перапынку, напрыклад. І у нас засталося яшчэ некалькі пытанняў пра гаранты і магчымыя падыходы да гарантыяў. І як было яшчэ здаецца, і маё было пра Савецкі Саюз таксама. Мне застаецца про Союз. Я, здаецца, маладзейшы за вас. Гаранты. Тое, што тычыцца афіцыйных зваротаў, пісьмовы у нас павінна адказвацца на мове звароту дзяржаўнай мовы. На жаль, да вусных зваротаў гэта пакуль не прымяняецца. І вось я звычайна карыстаюся беларускай мовай, калі звяртаюся да дзяржаўных устаноў. І заўжды на іншым канцы, калі гэта па тэлефоне, там радуюцца, што мне некалькі разоў так і казалі, а я вам не абавязаны адказваць па-беларуску, я буду адказваць па-руску. Мне здаецца, гэта не зусім правільна, гэта трэба змяніць. І яшчэ што трэба змяніць? Адміністрацыйныя працэдуры, яны павінны таксама аказвацца на мове звароту. Бо вось, калі я ў падатковую інспекцыю звяртаюся, там заўжды мне кажуць, а адміністрацыйныя мы не павінны вам працэдуры рабіць на беларускай мове. Вось. Што тычыцца Канады, гэта якраз тая краіна, дзе вызначана месца пражывання франкафоннай групы і англамоўнай групы. Таму, мне здаецца, іх прыклады для нас не лепшыя. У нас абедзве мовы павінны быць паўсюль. І ў аэрапорце, і ў краме, куды чалавек не прыходзіць, акрамя прыватных адносін. Там можна размаўляць на якой заўгодна мове, на ангельскай, на нямецкай, на олбанскай. Гэта ўжо ваш выбар. Ну і пра Савецкі Саюз. Можа, професор Лукашанец можа расказаць пра Савецкі Саюз крыху. Калі ласка, Кирилл, дайце мікрафон. Там хто? Вы не памыліліся, я сапраўды добра памятаю савецкія часы. Я, честно сказаць, не вельмі ўнікаў тады ў гэтыя моманты, але я дакладна ведаю, што усе заканадаўчыя акты абавязкова перакладаліся ў Рэспубліцы Беларусь ці ў Беларускай ССР на беларускую мову. Гэта рабілася фактычна, так сказаць, ну не аўтаматычна, але гэта, так сказаць, рабілася абавязкова, адначасова, і гэтыя беларускамоўныя заканадаўчыя акты зацвярджаліся і мелі законную юрыдычную сілу. Вот пра што я гаварыў, што трэба нам вярнуцца зараз таксама да гэтага. Вот. Што датычыцца там, якія яшчэ былі пытанні адносна савецкіх часоў? Назвы, там, тэлебачання, наколькі я памятаю, было ўсё па-беларуску ці не? Значыць, што датычыцца тэлебачання, сапраўды быў беларускамоўны канал асобны, але я не ўпэўнены, што ён быў цалкам беларускамоўны. Напэўна, ўсё-такі фільмы там і нейкія дублявалі, ну, трансліраваліся на рускай мове таксама. Вот, але, конечно, ён быў значна больш беларускамоўны, чым цяперашнія беларускія каналы. Праўда, трэба сказаць, што ў той час былі крышку іншыя
іншыя сродкі масавай інфармацыі, і у нас былі вельмі добрыя беларускамоўныя радыёканалы. А радыё было ўключана ў кожнага грамадзяніна ў кватэры, у доме, і гэта таксама стварала моўны фон у, скажем так, у побытавай сферы. У побытавай сферы, таму што, скажем, я знаю, што ў вёсках радыё не выключалася з раніцы да вечара, і заўсёды была чуваць узорная беларуская літаратурная мова, і гэта сапраўды стварала пэўны фон. Так што вось такая сітуацыя была на той Дякую. час. То есть нам ёсць чаму павучыцца нават з мінулых часоў Ёсць чаму у нашай павучыцца. краіне. А вот што датычыцца яшчэ праблемы, што руская мова не была і ў савецкія часы дзяржаўнай мовы, гэта была вельмі такая, я не знаю, так сказать, спецыяльна ці так стыхійна, як бы узважаная моўная палітыка. Таму што я паўтараю, што аднолькавы статус моў, ён здымае вастрыню праблемы за змагання за раўнапраўе і падтрымання мовы ў якасці, так сказать, сродку зносін. І ў гэтым сэнсе гэта праблема процістаяння моў па статусе і па сферах ужывання у нейкай ступені нівеліравалася і ў Савецкім Саюзе. Я просто магу прывесці адзін прыклад з замежнай практыкі. Вы, напэўна, ўсе добра ведаеце гісторыю французскай мовы ў канадскім Квебеку, калі на працягу стагоддзяў там была толькі адна афіцыйная мова англійская, французская мова не мела гэтага статусу, і все франка-канадцы, яны, так сказать, настойліва змагаліся за раўнапраўе сваёй мовы і адначасова зберагалі яе як сродак зносін. Яны вучылі, ведалі і карысталіся ёю. Як толькі ў 1967 годзе была прынята ў Канадзе хартыя аб мовах, і французская мова набыла статус дзяржаўнай нароўні з англійскай, усе франка-канадцы сталі актыўна пераходзіць у сваёй дзейнасці на англійскую мову. І толькі пасля ўрад Канады прыняў спецыяльныя заканадаўчыя акты, накіраваныя на падтрыманне французскай мовы. Я гэта гавару для таго, што вот і ў нашай сённяшняй сітуацыі вот гэты статус дзяржаўнай мовы у значнай ступені ускладняе яе пашырэнне у тыя сферы, у якіх яна павінна ўжывацца, менавіта таму, што як бы аднолькавы заканадаўчы статус здымае вастрыню праблемы. Дзякую. Дзякую вялікі за каментары. Мы уже на 15 хвілін пазней. Александр Александрович, мне 2 разы на розных дысцыплінах філфака даводзілася адказваць на пытанне беларуская мова як форма нацыянальнай культуры. Мне здаецца, гэты тэзіс якраз і з'яўляецца вызначальным адносна статусу беларускай мовы у БССР. Беларуская мова... Праблемы, як я говорю, ментальна-псіхалагічна кшталту. Але ў праграмах і адпаведна афіцыйным гэты тэзіс быў. Так, дзякую вялікі за цікавую дыскусію, і шмат праблемаў мы узнялі, пачынаючы ад дэпалітызацыі мовы да адкрыцця школаў, і наколькі мова рэальна служыць як сродкам камунікацыі, а не проста нейкім цырыманіяльным элементам. І зараз мы пераходзім да чацвёртай панелі, на якой мы сабралі практыкаў, і аднаго практыка юрыста, практыка ў сферы бібліятэчнай справы, практыка ў сферы IT, для таго, каб абмеркаваць праблемы двухмоўя ў гэтых сферах. Калі ласка, гаспадар Данілевіч, так, мы сядаем уже на месца, і новыя выступоўцы, калі ласка, займаеце месца, і падзякуем тых, хто выступіў, праз апладысменты.